Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы распачынаем наш новы эфірны дзень са студыі Еўрарадыё, абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. І наша першая размова будзе такая, ну, крыху творчая, але куды дзенешся ад дня сённяшняга, а дзень сённяшні гэта каток рэпрэсій, які не спыняецца і не абмінае нікога, ні для якіх там сацыяльных альбо прафесійных ці іншых якіх групы не робіць выключэнняў. Са мной на сувязі паэтка Крысціна Бандурына. Добрый дзень, Крысціна. Добрый дзень, Зміцер. Я вось сказаў добрый дзень, але у вас такі голас, дакладней такая інтанацыя, што у мяне адразу ўзнікла адчуванне, што неправільны зварот я выбраў. Такі дзень не вельмі добры. Я б сказала так, што ён добры ў той ступені, наколькі ён можа быць добрым у нашых абставінах. І ўсё ж таки, вось, Крысціна, я адзначыў на пачатку нашай размовы, што гэты каток рэпрэсій, які коціцца, ну, так, вельмі шчыльна коціцца, скажем, апошнія 1,5 гады, а так-то, ў прынцыпе, ён коціцца па нашай краіне ўжо амаль 3 дзесяткі гадоў, тым не менш, для творчых людзей. Чым гэты год такі своеасаблівы? Як бы ты яго ахарактарызавала? Я думаю, што як і для ўсіх людзей, не толькі для творчых, гэты год быў асабліва цяжкі, таму што мы, напэўна, упершыню сутыкаемся з такім узроўнем рэпрэсій, і увесь час пастаянна абгрызаюць крылы, скажем так. Спачатку мы не можам чытаць нейкія тэлеграм-каналы, у нас блакуюць рэсурсы, і урэшце рэшт нам проста забараняюць гаварыць і творчым людзям у такой сітуацыі, якую правильно адзначылі у рэлізе нашай з вами размовы. Гэта падвойны цяжар, таму што творчым людзям заўсёды важна пагаварыць. Але нягледзячы на гэта, ні літаратурны, ні культурны працэс наогул не спыняецца, і мы маем і новыя кнігі, мы маем новыя ініцыятывы, пішуцца вершы, пішуцца проза, музыка, жывапіс, усё гэта, нягледзячы ні на што, жыве, і мяне гэта не можа не радаваць. Крысціна, жыве ўсё ж такі нягледзячы ні на што, ці калі павярнуць крыху інакш, кажуць, што такія, ну і лічыцца, што такія часы, такія ператрубацыі, такія ўсплёскі актыўнасці ў грамадстве, яны надаюць, ну, натхненне, назовём это так, людзям творчым, яны заражаюцца гэтай энергіяй і энергетыкай, і у іх, ну, альбо другое дыханне, некае там творчае пачынаецца, альбо ўвогуле людзі, якія, ну, можа быць так, у творчым асяродку лічыліся, скажем так, сярэднячкамі, раптам яскрава праяўляюць нейкі талент і нечакана праяўляюцца. Вось ці можна назіраць такое у беларускай літаратуры апошнім годам 1,5? Да, безумоўна, але варта спачатку сказаць, што мы ўсе людзі розныя, і гэты працэсы на кожным з нас таксама адбіваюцца па-рознаму. У кагосьці сапраўды адкрываецца другое дыханне, і ёсць і такія выпадкі, да, хтосьці замаўкае і увогуле не можа нічога
рабіць. І гэта, у прынцыпе, не новая заява, тое самае было з нашымі папярэднікамі, з беларускімі паэтамі і празаікамі ў гады сталінскіх рэпрэсій, і тады хтосьці знаходзіў для сябе выратаванне ў перакладах, допусцім. Вельмі шмат рабілася тады на гэтай глебе. Мы ўсе так ці інакш шукаем шляхі для сублімацыі, і асабіста я, як я лічу, я ў гэтым годзе не напісала амаль што нічога важнага. Я проста не магу. Вот. І тот же самы часопіс, пра які мы з вамі сёння пагаворым, яшчэ для мяне гэта таксама спосаб сублімацыі. Да, вось пра новы створаны вами портал мы пагаворым крыху пазней. Мяне вельмі зачапілі вашыя словы, што асабіста вы нічога значнага, на ваш погляд, прынамсі апошні час не напісалі. Я прыгадываю нашу размову у межах праграмы «Ідэя X», якая адбывалася восенню 2020 года, і вы тады былі выбітна верш пачыталі, тады шмат казалі пра тое, што напісалі. Вот, а што здарылася, чаму вы лічыце, што зараз нешта не тое з вашай творчасцю? Тому што ўсё, што як гэта патлумачыць, у мяне ёсць вялікая патрэба пісаць, яна ёсць, таму што, напэўна, голас і слова — гэта ўсё, што я магу, ўсё, што я маю. Але я не ведаю, ўсё, што так ці інакш я спрабавала ведаць, яно штучнае. Давайте проверим. Я перед пачаткам нашага эфіру попрасіў вас падрыхтаваць что-нибудь почитать з апошняга. И вы погодзіліся. Значит, ёсць што чытаць. А давайте зараз вось вы прочитаете, а мы і наши гледачы, можа быть, не адразу, а пасля, асэнсоўваючы, пераслухваючы, що ж таки зробім выснову. Варта это увагі ці не? Потому что, мне падаецца, не заўсёды аўтар можа быць, так, поставіцца адэкватна да сваёй творчасці. Адзін можа казаць: ой-ой-ой, чарговы геніяльны верш напісаў, другі: ай, напісаў ерунду, а у чытача будзе іншае меркаванне. Калі ласка. Да, конечно, але варта адразу сказаць, што апошняе гэта паняцце расцяжымае, і таму, у прынцыпе, я прачытаю з апошняга, конечно, але гэта апошняе, напэўна, пісалася ў 20-м годзе з цыкла пратэсных вершаў. Потым яна напіша, што хутка снег пластырам ляжа на збітае цела зямлі. У яе неспакойным, трывожным сне душаць людзей палі. Магнітныя, электрычныя, сілавыя. Ты разгубленая, хочаш яе закрыць, зберагчы. Потым яна прачнецца і скажа: жывыя. А пакуль ты ёсць сон яе. І таму крычы. Што ёсць моцы, крычы. Найстарэйшая сіла гуку. Найвастрэйшы удар бяды. І нават калі немагчыма трымацца за рукі, калі злое прыходзіць, куды і адкуль не чакалі. Проста будзь існом. Апошні, што нельга адняць. Пакуль скаланаюць выбуховыя хвалі, і ўсё каралеўскае войска. Уся каралеўская раць не можа загнаць у стойла яе вольнакрылых людзей.
лечились смехом, вином и любовью. Штодзень, калі паміраюць дрэвы, вуліцы і дамы. Калі набухаюць гневам гронкі апошняй зімы ды ран. З экрана на вас груганы. Калі у грудзях незагойная рана, не ўцячы ад вайны. Неяк так. Ну, ведаеце, уражвае, канешне. Тым не менш, вы самі сказалі, што гэта з тых нізкістых пратэсных вершаў, якія пісаліся яшчэ ў 20-м годзе. Ну, але ж і 21 год вы не ляжалі на канапе, склаўшы рукі, а займаліся нечым. Вось вашым асноўным заняткам стала стварэнне партала сучаснай беларускай літаратуры. І ці вот штосьці яшчэ і можа быць, чаму вы вырашылі, што такі партал сёння неабходны? Гэта цяжкая размова, насамрэч, таму што я падазрюю, што не ў адной мяне ўжо зараз ёсць адчуванне, што тут проста выпаленая зямля. Усе гэтыя ліквідацыі, блакіроўкі, закрыцці. Вялікае пытанне, што застанецца, калі гэта ўсё скончыцца. Ці застанецца увогуле нешта, нехта, хто змог бы, у каго засталіся сілы нешта пачынаць ці нешта працягваць. Была вялікая патрэба у такой пляцоўцы, напэўна, і да ўсяго таго, што пачалося ў 20-м, таму што літаратурны працэс, ён, у прынцыпе, не стаіць на месцы, і тэксты пішуцца, тэксты з'яўляюцца, друкаваць іх амаль што няма дзе. І увогуле, у прынцыпе, чым больш такіх пляцовак у нас будзе, чым больш будзе прастора для выказвання, я думаю, тым лепш для нас усіх. І, у прынцыпе, гэта было адной з інтэнцый такіх для стварэння часопіса. Другой падставай, напэўна, я спадзяюся, як і для маіх калег па часопісе і для іншых паэтаў і увогуле творчых людзей, ёсць тое, што мы ўсе жывем так ці інакш літаратурай. Не скажу, што мы жывем з літаратуры, таму што зараз мне гэта уяўляецца проста немагчымым, але я ўсё адно гэта рабіла. Гэта тое, што я люблю, і тое, што я буду рабіць пры любых умовах. Я вось так упарта называю гэта парталам, але вы называеце часопісам. Ёсць розніца? Ды не, насамрэч, я неяк асабліва не задумвалася над тым, якую дэфініцыю гэтаму падабраць. У пэўным сэнсе гэта, канешне, у разуменні перыядычнага выдання гэта наўрад ці часопіс, канешне, гэта хутчэй партал, таму што мы не планавалі рабіць там ніякіх нумароў і выдаваць гэта з пастаяннай перыядычнасцю. Так што вы можаце называць як вам зручней.
Не, ну я сапраўды подумаў, калі вы кажаце про вот сваю ідэю про тое, что вы зрабілі часопіс, то ёсць же, ну, звыклая, можа быть, мы люди, як казаў Паніковскі, раньшего времени мы привыкли, калі гэта ўсё ж таки часопіс, хай сабе і інтэрнет часопіс, то ёсць нейкая такая перыядычнасць выдання. Ну вот як Архэ зараз выходзіць, там ці гісторыя тая ж самая, часопіс там квартальнік ці тыгоднік, і ты ў пэўны дзень чакаеш новага нумара. А каб у вас нейкія, ну, навінкі, навіны, там штосьці, што з'яўляецца, адсачыць, гэта просто трэба кожны дзень заходзіць і абнаўляць, ці будзе нейкая такая перыядычнасць, што калі вы заходзіце у панядзелак пасля 15:03, то вы там новае пабачыце? Я думаю, что новинки тут заявляются и без нас, у прынцыпе. А так, ну, паколькі мы яшчэ толькі стартавалі, і у нас ёсць яшчэ шмат чаго, што мы мусім зрабіць, уключаючы соцсеткі. Я думаю, што у будучыні, канешне, про новые публикации можно будет даведвацца там за суполки у Фейсбуку ці у профілі Інстаграма. А так, ну, пакуль што ад нас і ад аўтараў, якія могуць падзяліцца спасылкай. Я так разумею, что не вы одна займаліся распрацоўкай і ўвогуле зараз займаецеся там напаўненнем гэтага часопіса, партала, называйце як заўгодна. Это я ўжо зараз там нашим гледачам кажу. Каманда, хто гэтыя людзі? Мае добрыя сябры і калегі, паэт Артур Камароўскі, паэтка Дар'я Белькевіч і дызайнер Іван Іванченко. Усе адразу так вырашылі, што да, выдатная ідэя, гэтага нам літаратарам менавіта сёння і не хапае. Ці давялося людзей угаворваць і тлумачыць, навошта гэта трэба? Угаворваць? Цікавае пытанне, я не збіралася нікога угаворваць. Не, ну вы разумелі, што адна вы не справіцеся. Вот з кім я зраблю? Вот, ну, напрыклад, з Белькевіч. Мы сябруем, вот яна можа там патруляваць. А Белькевіч сядзіць і кажа: ну я не ведаю, каму это трэба. Ну і трэба ж нейкія аргументы. Нічога такога не было. Мне вельмі шчасціць на людзей і на сяброў у прыватнасці. Усе цудоўна разумелі, для чаго, навошта і увогуле, што гэта трэба. Ідэя, скажем так, менавіта гэтага часопіса была не мая. Я просто увесь час хацела нейкі абстрактны часопіс мець. У прынцыпе, неяк там у сярэдзіне лета да мяне пагрукаўся Артур і сказаў: ну давай. У прынцыпе, так і ўсё гэта пачалося, і ні ў каго не было ніякіх сумневаў, рабіць ці не рабіць. Звычайна, калі вось з'яўляецца новы нейкі праект, на яго сайце там ёсць такі раздзел «Нашы мэты». Вот такія вашы мэты. Ёсць. Я думаю, што акрамя назвы гэты раздзел будзе наступным, за што нам прыляціць. Я, у прынцыпе, гэтага чакала адразу, але, мабыць, пакуль што яшчэ не расчыталі. Нашы мэты пашыраць беларускую паэзію. Не тое, каб, ведаеце, гэта па-савецкі нясем літаратуру ў масы, але, в прынцыпе, не даць, можа быць, гэта занадта самаўпэўнена, але, прынамсі, напэўна, рухаць у нейкім сэнсе працэс далей.
прадастаўляць пляцоўку для выказвання паэтам і ёсць яшчэ крыху такіх падмет, напэўна, нарэшце даць магчымасць публікавацца расійскамоўным аўтарам, допусцім, беларускім. І увогуле такая, напэўна, не самая відавочная, але можа быць з іншага боку якраз такі і відавочная, але не прапісаная амаль што мэта захаваць пераемнасць паміж пакаленнямі літаратараў і таксама спрыяць, напэўна, як гэта сказаць, дыялогу пра іх. Ці што, ну, прынамсі, калі мы задумваліся над назвай, я ўжо маю такі досвед, калі людзі не з літаратуры, якія ніколі не чыталі там, допустим, вершы Юлія Таўбіна, пытаюць у мяне, а што такое Таўбін, менавіта з такім націскам, і мне даводзіцца тлумачыць, хто гэта, што гэта, расказваць пра лёс чалавека і паказваць яго вершы. І, ну, як на мяне, гэта проста цудоўна, што ёсць падстава гаварыць пра яго не раз на год, там, у ноч расстраляных паэтаў, а часцей. Вот. Я ось пераб'ю Крысціну для тых, хто можа быць сапраўды, вот як і ты, з кім Крысціна раней размаўляла, не ў курсе. Юрый Таўбін — гэта адзін з тых беларускіх паэтаў, які быў расстраляны у 30-х годах, які быў расстраляны ў ноч расстраляных паэтаў, якую, як мы зараз гэта называем. І Крысціна, я с одного боку разумею, так крыху, можа быць, правакацыйная назва да парталаў, тым не менш, ўсё ж таки партал сучаснай беларускай паэзіі, там, літаратуры, а назву мае, адпаведна, носіць імя паэта з мінулага стагоддзя. Якая сувязь? Па-першае, самае непасрэдна, ён усё-таки быў паэтам. Ён быў добрым паэтам, добрым перакладчыкам. І я, калі рыхтавала пра яго тэкст да ночы паэтаў у гэтым годзе, яшчэ раз перачытала яго тэксты, скажем так, глыбей з ім пазнаёмілася і зразумела, што, ведаеце, аднойчы я ўжо пісала тэкст пра Курапаты, і тады Ганна Канстанціновна Сяйрынец сказала такую фразу, якую я вельмі добра запомніла, што там, у тым лесе, пад тымі хвоямі і соснамі ляжаць людзі, з якімі зараз, напэўна, у мяне было б пра што пагаварыць, з якімі у мяне знайшлося б нашмат больш агульнага, чым я сабе гэта уяўляю. І вот у гэтым годзе, перачытваючы вершы Таўбіна, я зразумела, што мела на ўвазе Ганна Канстанціновна, і, можа быць, для гэтага проста павінен быў здарыцца 20-х год і ўвесь гэты каток рэпрэсій, каб я пабывала ў гэтай скуры, каб я зразумела і адчула яго напоўніцу, але нягледзячы на тое, што ён жыў там амаль 100 гадоў таму, ён вельмі сучасны. І я думаю, што ён варты таго, каб пра яго гаварылі.
Я вось прадэманструю на экране свайго планшета гэты сайт, пра які мы зараз гаворым. Праект прысвечаны сучаснай беларускай літаратуры Таубін. Знайсці можна проста, набіраеце лацінкай у пашукавік Таубін і знойдзеце, ці там, скажем, партал сучаснай беларускай літаратуры. Я думаю, што умееце карыстацца пашукавікамі, знойдзеце. Крысціна, вось некалькі дзён як запрацаваў гэты сайт, і калі кажам пра сучасную беларускую паэзію, каго першага паставілі, чые вершы сучасных беларускіх паэтаў апублікавалі? Ну, я-то ведаю, але вот мне ваш адказ цікавы найперш на другую частку пытання. І чаму выбар паў менавіта на гэтага паэта-паэтэсу? Ну, вы умеете задать питание, конечно. Я не скажу, что тут была нейкая дискуссия, кого мы будем друкаваць першым. Гэта, у прынцыпе, ведаць, такое, напэўна, не вельмі правильная была б пастаноўка пытання. Атрымліваецца, што тады ёсць больш вартыя, менш вартыя, больш крутыя, менш крутыя. Я просто прапаноўвала сваім сябрам, людзям, якіх я чытаю, у прынцыпе, вершы, якіх я ведаю, і у дачыненні да якіх у мяне не ўзнікала б сумнеў у том, што гэта паэзія. Наста Кудасава, Андрей Хаданович, Георгій Барташ, Ганна Янкута. Гэта, у прынцыпе, ты, з кім працавала я. Артур прапанаваў для публікацыі вершы Дмітрия Рубіна. Там ёсць таксама інтэрв'ю з сучаснай аўтаркай, правда, не паэткай, Тоняй Лажнай. Але інтэрв'ю — гэта такі жанр, які у нас увогуле з'яўляецца рэдка, і мы палічылі важным, каб людзі мелі магчымасць не толькі чытаць тэксты, але і бачыць, хто гэтыя тэксты піша. Вот. Яшчэ ёсць раздзел пераклады, і ён будзе актыўна дапаўняцца. Я спадзяюся, прынамсі, на гэта. Зараз там калядныя пераклады Іосіфа Бродскага, зробленыя Андрэем Хадановичам, але мы ўжо маем яшчэ некалькі публікацый на будучыню. Маглі б паставіць усё адразу, але б тады ж мы друкавалі пасля, конечно. Вот. Карацей, планы ёсць, і я спадзяюся, што ўсё будзе працаваць, як мае быць. Крысціна, і ўсё ж такі, ось ваше меркаванне, я вярнуся да пачатку нашай размовы і да майго пытання пра тое, як гэты год паўплываў на беларускіх творцаў, літаратараў. Усё ж такі, скажем, рыхтуючы да запуску гэты сайт, перачытваючы творчасць сваіх калег, ці можаце вы сказаць сапраўды, што, ну, я не ведаю, як бы это не цынічна гучала, але што ўсе гэтыя цяжкасці, выпрабаванні, яны пайшлі у пэўным сэнсе, ну, прынамсі, тым, хто піша, здольны, можа пісаць, яны пайшлі на карысць. Вот як кажа, што нас не забіла, то зрабіла нас мацней. Вы, в прынцыпе, самі адказалі на сваё пытанне. Мяне тут амаль што няма чаго дадаць. Тыя аўтары, прынамсі, з якімі я працавала, не мелі патрэбы у нейкіх механізмах удасканалення, скажем. Ім 20-й год
быў не патрэбны для таго, каб там добра пісаць. Яны і без гэтага ўсё самі могуць. Я, напэўна, сказала б так, што гэта быў проста штуршок для новых тэм, можа быць, для нейкай іншай ступені глыбіні. Ведаеце, памежная сітуацыя, яна заўсёды дадае такой вастрыні, напэўна, тэкста. В прынцыпе, я падазрюю, што гэтая тэма застанецца цяпер. Я маю на ўвазе нашы пратэсты і рэпрэсіі і ту траўму, якую мы ўсе атрымалі. Адзінае, што мне будзе цікава, як яна будзе рэалізоўвацца пасля, таму што зараз мы маем хутчэй рэакцыю. І вельмі рэдка гэта ўжо рэфлексія. Пасля мне будзе цікава, як мы ўсё гэта адрэфлексуем. Ну, то есть вот я да чаго гэта пытаўся, калі мы абмяркоўвалі там ці спрабавалі аналізаваць, што пасля ці пад уплывам падзеяў 20-го года, як яны паўплывалі на, там, скажем, беларускую музыку, рок-музыку, там іншую найперш, то мы заўважылі, што это быў просто усплёск, што раней там рок-н-рол жыў неяк так, ну, ціха, спакойна, павольна, нешта там вот ігралі, нейкія там, можа, нават хіты пісалі, то быў просто выбух нейкі, было напісана сотні, калі не тысячи вельмі добрых песен. Ну, конечно, час адфільтруе, что там гениальны твор, что такая просто рэфлексія на падзеі, тым не менш вось такі выбух адбыўся. Про паэзію можна так казаць? Я не эксперт, конечно, и я не человек з боку, а з боку, напэўна, гэта было лепш відаць. Прынамсі, потому што я бачыла, я б не назвала гэта выбухом. Мы пісалі заўсёды, мы працягваем пісаць прыкладна у тых колькасцях, у якіх гэта было раней. Пра выбух з большага можна сказаць, як пра узмацненне цікавасці да беларускай літаратуры з-за мяжы. Выбух, напэўна, больш быў у перакладах беларускіх аўтараў на іншыя мовы. А так, у прынцыпе, усё стабільна. Ну што ж, дзякуй вялікі. Я спадзяюся, што сапраўды ўсё стабільна будзе у тым сэнсе, што будзе хапаць новых твораў, новых перакладаў, новых цікавых інтэрв'ю для напаўнення вашага інтэрнэт-часопісу. Такім чынам, хто цікавіцца сучаснай беларускай літаратурай, паэзіяй, а я, дарэчы, ось колькі тыдняў таму у Фейсбуку сустрэў такі допіс ад аднаго майго даўняга знаёмага, маўляў, дзе можна пачытаць штосьці з сучаснай паэзіі, дакладней, вось, можа быць, рэфлексіі на апошнія падзеі. Так вось, ідзіце на сайт партала Таубін, і там вы ўсё гэта знойдзеце. А той чалавек, які гэта пісаў, я думаю, ён нас слухае і зразумее, да каго звяртацца. Такім чынам, дзякуй вялікі, Крысціна Бандурына, дзякуй усім творчым людзям за тое, што знаходзіце сілы і самі трымацца і пісаць, і нас сваёй творчасцю падтрымліваць. Яшчэ раз нагадаю, забівайце ў пашукавік лацінкай Таубін і выходзіце на партал сучаснай беларускай літаратуры. Крысціна Бандурына, Зміцер Лукашук былі в эфіры праз 25 хвілінаў, так, ну, карацей кажучы, зусім хутка у нас у эфіры Анатоль Лябедька. Будзем абмяркоўваць так званую канстытуцыйную рэформу. Слухайце і глядзіце нас.